Дорогие браты и сестры, дорогие телеглядачи, вас вітае Віцебская дыяцэзія і тэлекампанія Віцебск. Цяпер у прамым эфіры упершыню адбываецца трансляцыя ўрачыстага набажэнства з парафіі нараджэння Маці Божай у Браславе. Святкаванні ў гонар Маці Божай валадаркі азёраў у Браславе адбываюцца штогод і з'яўляюцца значнай падзеяй у жыцці Віцебскай дыяцэзіі. На яе прыбываюць вернікі з усёй дыяцэзіі з-за яе межаў, а таксама госці з іншых краін. Сёлета ганаровым госцем браслаўскіх урачыстасцяў з'яўляецца апостальскі нунцый у Беларусі арцыбіскуп Габр Пінтер. Ён узначаліць урачыстую святую імшу на алтары караблі. Сам абраз Маці Божай Браслаўскай на працягу стагоддзяў вельмі ўшаноўваецца вернікамі. Таму урачыстасці ў яе гонар заўсёды бываюць шматлюднымі. Касцёл нараджэння Маці Божай не змог бы змясціць усіх ахвотных. Таму штогод традыцыйна галоўная святая імша адпраўляецца на пляцы ля касцёла. Запрашаю ўсіх, хто глядзіць гэтую трансляцыю, да глыбокага перажывання гэтай урачыстай святой імшы. Свята Найсвяцейшай Панны Марыі Каралевы святкуецца 22 жніўня. Але сёлета гэтае свята ўрачыста адзначаецца крыху раней, з той нагоды, каб мага больш людзей маглі прыняць удзел у урачыстасці ў Браславе. Успамін Марыі Каралевы ў літургічны каляндар увёў папа Пій XII энцыклікай «Ацелі Регінам» да каралевы неба, якая была выдадзена 11 кастрычніка 1954 года у 100-годовую гадавіну выдання дагмату аб безаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі. У Святым Пісанні мы не маем тэкстаў, якія непасрэдна гаварылі б пра Марыю Каралеву, але ўсё ж існуюць такія фрагменты, якія ўскосна кажуць пра гэта. У раі Бог гаворыць пра жанчыну, якая сатрэ галаву змею. Арханёл Габрыэль і Альжбета кажуць да Марыі: «Бласлаўлёная ты між жанчынамі». Марыя паходзіла з каралеўскага роду Давіда, а Евангелие часта падкрэслівае каралеўскае паходжанне Езуса Хрыста. Другой крыніцай нашай веры з'яўляецца традыцыя айцоў касцёла, якая перадала нам шмат сведчанняў пра веру ў Марыю Каралеву. Святы Эфрем, напрыклад, ужо 1600 гадоў таму пісаў пра Марыю: «Дзева шаноўная, каралева і пані». Пасля Святой Тройцы пані ўсіх, пані ўсіх смяротных, а самога сябе называў слугою Марыі. Святы Пётр Хрызолаг, таксама доктар касцёла, называў Марыю пані, доміна. Тады гэтыя словы адносіліся да валадара і караля. Святы Ільдэфонс, біскуп Таледа, называе Марыю не толькі пані, але той, якая валадарыць над усімі людзьмі. Святы Герман, патрыарх Канстантинополя, называў Марыю каралевай усіх жыхароў зямлі, а святы Ян Дамаскін каралевай роду чалавечага і каралевай усіх людзей. Веру ў тое, што Марыя каралева неба і зямлі, пацвярджае таксама хрысціянскае мастацтва. Ужо ў 3 стагоддзі ў катакомбах сустракаем выяву Марыі на каралеўскім троне. На візантыйскіх іконах 6 стагоддзя Багародзіца заўсёды сядзіць на троне. Такія абразы, а потым фігуры называліся базіліса, што азначае каралева. З 10 стагоддзя паўсюдным звычаем становіцца выстаўленне Марыі і паказанне яе на троне з каронай і ў каралеўскай вопратцы. З 14 стагоддзя любімай тэмай мастакой была сцэна каранавання Марыі панам Езусам і Богам Айцом. У 8 стагоддзі сустракаем звычай прыватнага каранавання абразоў і фігур Багародзіцы, асабліва цудадзейных. У 732 годзе папа Рыгор III укаранаваў абраз Маці Божай залатымі каронамі. З 17 стагоддзя
Гэты звычай быў выключна прывілеем папаў рымскіх. Першым абразом, які быў каранаваны папскімі каронамі, стаў абраз Маці Божай у закрыстыі базылікі святого Пятра ў Рыме. На Беларусі папскімі каронамі былі каранаваныя абразы Маці Божай Берасцейскай у 1996 годзе, Маці Божай Буцлаўскай у 1998 годзе, Марыі бездагана зачатай у Мінску у 2005 годзе, Маці Божай Канагрэгацкай у 2005 годзе і Маці Божай Гудагайскай у 2007 годзе. Каранаванне браслаўскага абраза Маці Божай Валадаркі азёраў адбылося ў 2009 годзе. Марыю называем каралевай толькі з-за яе сына Езуса Хрыста. Каралеўская годнасць з'яўляецца чымсьці ўскосным. Годнасць боскага мацярынства ўзносіць Багародзіцу панад усім створаным, робіць яе каралевай анёлаў і ўсіх святых, каралевай неба і зямлі. Такім чынам споўніліся словы Марыі, бо ад сёння будуць благаславіць мяне ўсе роды, бо ўчыніў мне веліч магутны і святое імя ягонае. Цяпер мы назіраем, што святарыя літургічная асіста вырушвае з касцёла і накіроўваецца да алтара карабля. На пачатку ідзе літургічная служба, як гэта заўсёды бывае, на пачатку святой імшы, затым святары і нарэшце біскупы. Браслаўскае свята адно з тых асаблівых падзей у жыцці касцёла, на якіх можна ўбачыць столькі духавенства і столькі вернікаў. Гэта не дзіўна. Яшчэ ў 1999 годзе біскуп Уладзіслаў Блін афіцыйна аб'явіў браслаўскі касцёл марыйным санктуарыем. Вялікую увагу на браслаў звяртае і цяперашні біскуп віцебскай дыяцэзіі Олег Буткевіч. Напэўна, не толькі таму, што ён сам паходзіць з гэтага маляўнічага краю азёраў, але і таму, што духоўныя цэнтры, іх развіццё надзвычай важныя для вернікаў і духавенства. У святых месцах адчуваецца надзвычайная прысутнасць Божай ласкі. Мноства людзей прыступаюць да сакраменту пакаяння і пастанаўляюць змяніць сваё жыццё на лепшае. Акрамя таго, каталіцкі касцёл заўсёды надаваў вялікую важнасць традыцыі. Таму і сучаснаму пакаленню варта памятаць і захоўваць тую спадчыну, якую пакінулі нам продкі. Святой імшы гучыць спеў Сальве Рэгіна, які выконвае зводны хор у Браславе. Справа ў тым, што некалькі дзён таму у Браславе адбывалася майстэрня, прысвечаная касцёльным спевам. Вось
Тыя ўдзельнікі гэтай майстэрні цяпер выконваюць спевы ў гонар Маці Божай. Марыя стала Багародзіца, калі ў ёй пачаў жыць Христос. Калі мы хочам, каб у нас жыў Бог, то нам трэба многаму таксама вучыцца ад Марыі. Як Марта перад уваскрэшэннем яе брата Лазара пайшла да сваёй сястры Марыі, каб сказаць: «Настаўнік тут і кліча цябе», так і Божы анёл прыходзіць да Марыі з Назарэта і кажа: «Настаўнік прыйшоў і кліча цябе». На пачатку гэтай падзеі стаіць Бог, які кліча. Мы б ніколі самі не шукалі Бога, калі б спачатку Ён не знайшоў нас. У гэты момант Марыя рэагуе па-чалавечы, і Бог менавіта гэтага ад яе чакае. Яна раствараецца ў закліку Бога. Яна проста цалкам яму аддаецца. Мы называем гэты момант самаахвяраваннем. «Няхай мне станецца паводле твайго слова», або таксама кажам: «Няхай станецца твая воля». Гэта найвышэйшая ступень прызнання Бога-створцы. Без гэтага фіят Марыя не стала б маці Бога. Без прызнання Бога не было б таксама чалавека, як адлюстравання вобразу Бога. Без любові да Бога не было б і чалавечай любові. Без Бога не было б неба над нашай зямлёю. Калі чалавек жадае вызваліцца ад Бога, кажучы: «Я пан, я Бог», у гэты момант ён ставіць на сабе крыж. І таму ў 20 стагоддзі былі войны, былі канцэнтрацыйныя лагеры, дзе чалавек трапляў у рукі чалавека, пазбаўленага любові. Бог учыніў з Марыі маці Бога, а кожнага з нас зрабіў Божым дзіцем, сябрам Хрыста і святыняй Духа Святога. Марыя стала Багародзіцай, калі цалкам аддала сябе Богу, калі Христус пачаў жыць у яе лоне. Яна прысутнічае падчас смерці і ўваскрасення Сына, калі Ён з супольнасцю вернікаў стварае касцёл. Таксама і мы, як Марыя, запрошаныя быць там, дзе бачная Божая ласка, дзе яна прысутнічае ў касцёле, бо кожны з нас пакліканы сведчыць пра Бога. Літургічная працэсія ўжо зайшла на алтар карабель. Святары падыходзілі і цалавалі алтар, таксама біскупы, якія будуць цэлебраваць гэту святую імшу. Святарства неразлучана звязана з Эўхарыстыяй і самім Христом. Таму менавіта з такім прыгожым жэстам, з пацалункам у каталіцкай літургіі святары набліжаюцца да месца сустрэчы са сваім Господам. У гэтым пацалунку змяшчаецца пашана, любоў і адданасць Езусу Христу, якому ўсе святары прысягаюць быць вернымі без рэшты. Найбліжэйшыя месцы да алтара займаюць прысутныя біскупы, а таксама святары, канонікі Віцебскай катэдральнай капітулы і іншыя шаноўныя госці. У дадзены момант будзе акаджваны сам алтар. Гэта зробіць галоўны цэлебрант святой імшы арцыбіскуп Габар Пінтер.
Величає душа моя Пана, і узрадувався дух мой у Богу Збавці моїм. Повтораючи за Марією слово, я є хімна магніфікат, я ради вітати на штогодовій урочистості Матці Божої Владарки Озеров у Браславі, яка щолета відбувається у межах святкування 100-годового юбілею фатимських об'явлень Діви Марії. Усіх присутних у цьому місці гостей не тільки з Витебської дієцезії, але з різних кутків Білорусі і з-за її межів. На початку дозвольте привітати апостольського нунція у Республіці Білорусь арцибіскупа Галбара Пінтера, який упершиню навідує наш санктуарій і сьогодні узначалює святую літургію. Ординарія Витебської дієцезії біскупа Олега Буткевича. Допоможник біскупа у Мінсько-Михайлівській архідієцезії біскупа Юрія Касабуцького і біскупа Олександра Яшевського. Допоможного біскупа Гродзенської дієцезії Юзефа Станєвського. Апостольського візитатора для греко-католіка у Білорусі архімандрита Сергія Гаєка. Вітаємо першого секретаря апостольської нунціатури монсеньора Маринко Антолавича. Вітаємо часового повіреного у справах апостольської столиці у Республіці Чад, а одночасово нашого земляка з парафії Луча і монсеньора Олександра Рагіню. Генерального вікарія Витебської дієцезії księdza правата Францишка Кісєла. Провінціального консультора до справ місійних гайців Салваторянів у księdza Мірослава Станика. Головного редактора білоруської секції Ватиканського радіо księdza Олександра Амільченю. Księdzów kanoników, światarów, bratów i sióstr monaskich supolnością. Witają przedstawników świeckiej ułady, starszyniu oddziała po sprawach religii i nacjonalnością областного wykonawczego komiteta Danilenka Michaiła Romanowicza. Старшиню Бориславського районного виконавчого комітету Дранівського Владимира Олександровича. Старшиню Бориславського районного совета депутатів Пучинську Ніну Антоновну. Вітаємо посла Республіки Польща у Республіці Білорусь спадара Конрада Павліка. Kierownika konsulskiego dzieła Posolstwa Republiki Polska spadara Maryka Pędzicha. Pierwszego sekretara wicekonsula Konsulstwa Łatwijskiej Republiki spadaraniu Rytu Pastere. Хочу сердечно привітати усіх пілігримів, які прийшли у Браславський санктуарій вчора, чи приїхали на роверах. І так на перше місце вітаю пілігримів з Глибокого, які вчора прийшли на чолі з księdzом деканом Миколаєм Чихановичем. Їх прийшло 77 чоловік. Dalej witają pielgrzymów z Miorą, 37 człowiek, jakie przyszli wczoraj na czele z księdzem dekanem Krzysztofem Miękinaj. Z dalekich 12 człowiek razem z księdzem proboszczem Andrzejem Boczerem. Pielgrzymów z Pagoszcza razem z księdzem proboszczem Sławomirem Samkowiczem. Хочу сердечно привітати пілігримів, які приїхали на роверах. З Парафянова 10 чоловік з księdzом деканом Романом Мурзичем. З Поставов 10 чоловік з księdzом проборщем парафії Ісуса Милосердного Анджеєм Бульчаком.
А так само хочу привітати усіх пілігримів з нашої Вітебської дієцези, з Вітебська, Шуміліна, Повацька, Варапаєва, Дуніовича, Опси, із різних кутків нашої дієцези, і не тільки нашої дієцези, але усієї Білорусі із заміжжя. И вас усіх собраные, то, дорогие братья и сестры, запрошаю до супольной молитвы. У 100-ю годовину объявлению Мати Божией у Фатиме мы збираемся тут, у алтара Найсвятейшей Панны Марии Володарки Озера Кап, прославлять Бога за то, что, не покидая своих детей и праз опеку нашей Мати, неспинно нас тулить до своего сердца. От свайго ім'я вельмі сардечна вітаю усіх, кого тут ми вже перелічили, всіх високих гостей. Передусім, от свайго ім'я вельмі сардечна вітаю і дякую за присутність Його Екселенції арцибіскупу Габру Пінтеру, апостольському нунцию у Республіці Білорусь. І сьогодні, Ваша Екселенція, прошу вас узначалить эту літургію у знаменальний для вас день, бо учора ви пережили першу годовину на гэтай посаді нунція, апостольського нунція у Білорусі. І сьогодні, розпочинаючи уже другий год, ви сегодня с нами, тут, в этом санктуарии Мати Божией, и жадаем вам это Божие благословение, отчуть пригожость этой земли, але и пригожость наших серцев, які туляться до Найсвятейшої Панни Марії, шукаючи її підтримки і допомоги. Сердечно свого ім'я вітаю усіх святаров, усіх сестер законних, братов законних, усіх, хто присвятив своє життя службі Божій, дыяканаў, клерикаў. Вітаю вельмі сардечна прадстаўнікоў светскай улады, дыпламатычнага корпусу і ўсіх. Вас, дарагія браты і сёстры, якія сёння пажадалі зноў прыйсці на гэтае святое месца. І няхай заступніцтва Богородицы сёння нам выпрасіць тых ласк, якія вы так патрабуеце і якіх чакаеце. Няхай кожная ваша малітва і інтэнцыя, з якой прыходзіце сюды на гэтае месца, будзе выслухана. І просим Его Экселленцию князя арцибискупа, я, Габра Пинтер, я от своего имя буду молиться так само о ваших интенциях, просить Бога об благословении для вас, для ваших сем'яв, для тих, хто працює на землі Кап, тое, що чиним, завжди приносила багатий пльон, корисний чоловіку і прославляючи усемогутного Бога. Ваша Экселленция, прошу вас узначалить эту Евхаристию и скерувати до нас Божие Слово. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Ваша Екселенція, глубокоповажаний ксьондз біскуп Олег Гудкевич, господар этой урочистости, шановні брати біскупи, поважання святарі і сестри законні, дорогі пілігрими і гості, прибывшие у эти прихожие диоцезиальные санктуарии Матки Божией, Володарки Озера, з різних кутків нашої Батьківщини і з зам'яжі. Я дякую Богу за те, що маю можливість упершню навідати ці прихожі санктуарії і за можливість ще раз порозважати над значенням об'явлення Пані Марії у Фатиме. Глядячи на вас, так шматликих забравшихся у эти месте, как отдаться пошану нашей небесной Матери, мое сердце наполняет радость и надежда, тому, что могу быть свидетелем того, как на моих очах реализуется девять этой урочистости, Фатимский заклик Марии, новый шанец,
для сучасника свету. Дякую вам за то, что пожадали скреститься этим жанцам, покинувши утильния дому, покинувши ваши штодзённия клопоти. Я переконаний у тим, что никто из вас не вернется додому разочарованным, бо окунувшися у эту чудовную атмосферу, беручи за приклад Марию, вичачися од яе доброць Богу, немагчима, каб твое життя засталося без зменаў. Як представник Святого Отца, я закликаю вас пережить ахвяру этой Евхаристии у духовной личности с понтификом и усим костелом. А я у свою чарку доверяю Богородице кожного з вас, просячи яе, каб я ще раз шапнула на вуха кожному. Бог тебе любить, довіряй йому, бо для Бога нема нічого немагчимого, і менавіта у гэтым твой шанец. Перепросим Бога за наши грехи, каб ми годно могли скласти найсвятейшую ахвяру. Каб годна распачаць малітоўнае набажэнства, біскуп запрашае прысутных задумацца над сваім жыццём і шчыра перапрасіць Бога за свае слабасці і правіны. Касцёл навучае, што такі акт пакаяння знішчае дробныя грахі і прыводзіць да паяднання з Богам. Калі ж хтосьці мае на сэрцы цяжар смяротнага граху, таго касцёл запрашае карыстацца сакраментам споведзі, каб нашыя малітвы і просьбы былі выслуханыя і прынятыя. Над нами Бог всемогутний, и отпустивший нам грехи, да введе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Спеў «Пане, змілуйся», хоць і праспяваны супольна і дыялагавана, аднак з'яўляецца ускліканнем кожнага паасобнага верніка. Гэта я стаю перад табою, Пане, у пакоры. Гэта я прашу ў цябе і ў свайго бліжняга прабачэння. Гэта я патрабую тваёй ласкі і суцяшэння. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Цябе. Гімн «Глорія», які цяпер гучыць, азначае хвалу, якую вернікі выспеваюць Богу. Вядома, мы ў сваёй чалавечай слабасці нічым не можам Бога паменшыць ці ўзвялічыць. Ён па сваёй прыродзе самадастатковы, ён існаванне само ў сабе. Праславленне ж Бога спевам і малітвай патрэбна самому чалавеку. І не толькі таму, што па сваёй сутнасці чалавек рэлігійная істота, але і таму, што вернік – гэта той, хто любіць. Калі ты прыходзіш на сустрэчу з Христом з-за любові да Яго, то гэтую любоў ты ўжо не можаш трымаць у сабе. Ты дзелішся ёю з іншымі. Сваёй малітвай ты кажаш: «Божа, я люблю Цябе».
Молимся. Усемогутный Боже, Ты дал нам Марию, Мать Твоего Сына. Молитва колекти присутнічає у кожній святої імші. Галоўны цэлебрант спявае або чытае яе, дапамагаючы прысутным засяродзіцца на тэме перажыванага свята. Сама малітва пачынаецца заклікам «молімся» і заканчваецца словам «аман». Пасля гэтай малітвы наступае частка літургіі слова. Який з Тобою живе і владарі, у єдності Духа Святого, Бог праз усі віки вечні. Наступае літургія слова, і ў першым чытанні з вуснаў прарока Ісаі мы пачуем, як чалавек мае надзею ў Богу. Нават калі вакол раптоўна з'яўляецца цемра, варта памятаць, што Бог ёсць святло. Праз найсвяцейшую панну ў свет прыйшоў Божы Сын, каб цемра ўжо ніколі не владарыла на зямлі. Як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо ўсякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму. Цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці адгэтуль і навекі. Руплівасць панна магуццяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. Няхай імя Пана праслаўляюць вечна, так гучыць прыпеў псальма. Гэтыя словы сугучныя з тымі словамі Марыі, якія яна прамовіла, наведаўшы сваю сваячку Альжбету. «Велічае душа моя Пана за ўсе яго дабрадзействы», так сказала Марыя. Няхай жа будзе праслаўлены Бог і ў нашым жыцці. Услышаны Пан над усіми
Читание послания святого апостола Павла до Галатов. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, парадпадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі усынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы Духа Сына Свайго, які усклікае: «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не слуга, а сын. А калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Бог послав анёла Габріеля у город Галілейський, Діакон який в дадений називався момент Назарет. читає Євангелія від Луки і розповідає нам про той момент, коли Марії аньолом Габріелем була обвіщена вістка об зачатті і народженні Божого Сина. Анёл увайшовши Згода Марії на Божу волю дає нам право називати її Маті Збавці. І вона так само і наша найсвятейшая Маті. словов ягоных і розважала, що гэта за привітання. І сказав їй анёл: «Не бойся, Марія, бо знайшла ти ласку у Пана. І вось зачнеш во улоні своїм і народиш сина, і дасі йому ім'я Єзус. І он буде великий, і буде названий Сином Найвишейшого. І дасть йому Пан Бог трон Давіда, батьки ягоного. І володарить буде над домом Якуба вечно, і володарству його не буде конца». А Марія сказала анёлу: «Як станеться гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказав їй у отказ: «Дух Святый сыдзе на тебе, і моц Найвышэйшага ахіне тебе. Таму і народжанае святое будзе названа Сыном Божым. Вось і Альжбета, сваячка твоя, і яна зачала сына у старости сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марія сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана.
что Он благословил собранных верников лекционарием, Святым Писанием. И теперь наступая сам момент казания. До нас звернется с пасторским словом посланник Святого Отца. Дорогие пилигримы, только что мы почули объяснение наиважнейшей новины в истории нашего свету, объяснение Марии, что Яна стане Мати Божьего Сына. Полнота значения этого уривка, яко интенсивность и глибиня открываются нам с еще большей эмоцией, коли яко прочитаем на фоне объяснения народжения Яна Крестителя. Два уривки, які дополняются один одного и поравняние поміж собой, открывают нам полноту того, что Бог даровал нам у Своем Сыне. Хочу звернути вашу увагу на один, на мой погляд, вельми важний момент у цих оповіданнях, а менавіто на місце, у яким Бог об'являє свою волю. Об'яснення народження Яна Крестителя, яко батьку Захарію, обвивається у святині. У той час, який місцем об'яснення об народженні Ісуса була вибрана далекая Галилея, больш за это местечко с не наилепшей славой, это никому неведомый дом, у рассе это никому неведомая молодая девчина, якую зовут Мария. Этот контраст нам каже об том, кто новой святыней Бога, где Он жадает встретиться со своим народом, будут вместе, про якие мы звичайно не думаем, это периферия громадства. Менавіто там відбувається эта встреча, менавіто там Бог приймає чоловіче тіло, щоб розділити наш шлях, починаючи від улоння своєї матері. Больше эта встреча не будет відбуватися у місці, дозволеним тільки для некоторих, коли більшість чекає звонку. Ничто и никто не будут для яко объявленными, ніякая ситуация не будет позбавления яхоной присутности. Радость избавления починается у повседневном житии у доме молодой дьячини из Назарета. Дорогие братья и сестры, зауважте, что той, кто бере на себе инициативу, это сам Бог. Это Он выращил у войси у нашей Адаме, у нашу повседневную братству,
napołneniu tривогами i одночасово mnostvom žadanja. З цього моменту у наших городах, у наших школах і університетах, на наших площах і у наших больницах грацьягває гучать найпригожейшее привітання, якое тільки можна почути. Вітай, повня ласки, Пан з тобою. Радость привітання, яка народжає життя, яка дає надію, яка становиться речайсністю, з якою ми глядимо у будущину, яка виховує ставлення, з яким ми глядимо на інших. Радость, яка становиться солідарністю, гостинністю і милосердністю у відносинах до усіх. Подобно Марії, ми так само можемо бути збентеженими, як станеться це. У часи наповнення так шматликими тривогами за свій лос і за лос наших близьких. Коли посвячене життя многих сім'їв наповнення оцінням неупевненості і необороненості. У той час, як боль стукається у многі звері, у той час, як у многих молодих росте незадовольність у сув'язі з відсутністю реальних можливостей, коли здається, що ошеломляючий ритм сучасного життя позбавив нас нації і радості. Коли стиск і безсилля перед твором так многих ситуацій здається висушую людські душі і примусію нас бути неочувальними на шматликих викликів. Як це не парадоксально, коли все поскрається, щоб побудувати у теорії лепшее громадство у решт. У нас ні на що і ні на кого нема часу. Коли у нас усе часей і часей нема часу для сім'ї, для супольності, для сябровства, солідарності і пам'яті. Глядячи на це, запитаємося у самих себе, чи можемо жити з радістю Евангелія сьогодні у наших городах, у вёсках? Чи можемо жити з християнською нацією у цій ситуації тут і тепер? Ці два питання дотичаться нашої ідентичності, життя наших сім'їв, нашої країни. Вони дотичаться життя наших дітей, нашої молоді і потребують від нас нового підходу по історії. Коли по-ранейшому з'являються можливими радость і християнська нація, ми не можемо заставатися перед так многими болючими ситуаціями, як прості глядачі. Усе, що відбувається, потребує від нас, щоб глядати на це смело, з відвагою тих, хто відає, що радость збавлення почала навивати форму і по усвідомленому житті дому з Назарета. Глядячи на збентеженість Марії, як і на збентеженість кожного з нас, приймемо підказки, які дає нам Ангел, щоб допомогти нам прийняти місію, яка була нам довірена.
Перше, що робить ангел, він абуджає пам'ять, тим самим відкриваючи речі з нас Марії на усю історію збавлення. Допомагає примовниць обіцяне дадзене Давиду, якої з'являється виником союзу Бога з Якубом. Марія – дочка союзу. Так само і ми сьогодні запрошені обудити нашу пам'ять, щоб поглядати на наше минуле, щоб не забитися, откуль ми прийшли. Не забитися про наших предків, наших бабулів і дядулів, при усьо, про що вони пройшли, щоб досягнути того, де ми знаходимося сьогодні. Пам'ять допомагає нам не заставатися в'язнями виступлень, які сеють розділення як один спосіб вирішення конфліктів. Обудити пам'ять допомагає позбегнути спокуси чаровного рішення проблем при допомозі поділу і відчуження від Бога і інших людей. Пам'ять дозволяє Марії відчути себе приналежною до Божого народу. Корисним для нас з'являється пам'ять об тим, що ми члени Божого народу. Частка великого Божого народу, який він любить, об яким клопотиться. Для Бога нема нічого немагчимого. Этим завершається отказ ангела Марії. Коли ми лічимо, що усе залежить тільки від нас, ми застаємося полонними наших здольностей, наших сил, наших близоруких горизонтів. Але коли ми дозволимо собі допомогти, прислухаємося до порадів, коли відкриємося на день ласки, то, як Марія, будемо зауважати, як немагчимое починає становитися реальністю. Менавіта з цієї перспективи ми повинні глядіти на самих себе, на наш білоруський народ, який у ході своєї історії народив так шмат харизмів, шмат місіонерів, учинив так шмат добра для життя усякого костьола. Шмат разів перемагаючи стерильний песимізм і розчарування, відкриваючися на ініціативу Бога і становлячися свідченням того, наскільки плодним може бути земля, яка не починається в условних ідеях, у своїх обмежуваннях і у своїх усланих здольностях, але відкривається на інші. Для Бога нема нічого немагчимого. Повторяємо собі це знову і знову, кожен раз, коли здається, що нема виходу, що тая ці інша ситуація переузходить наші можливості. Бог, мацейший за усе і усіх, довіряє йому. Як і вчора, Бог протягує шукати союзників, протягує шукати мужчин і жінок, які вірять, які здольні заховувати пам'ять, які відчувають себе часткою його народу. Бог протягує жадити по наших городах і наших вёсках. Він іде повсюди у пошуках серців,
Зольних почуть яко зображення для того, каб уцелавіць яко тут і цяпер. Бог працягває шукаць серці, як у Марії, готовя віріць нават у виключних умовах. Нехай добрий Бог повеличить у нас хитую віру і надію. На завершення від ім'я усіх нас жадаю звернутися до нашої небесної мами. Прошу Тебе, Марія, за усіх тих, хто плаче, тому що ніхто їх не любить, тому що не мають сябров, не мають нічого, щоб бути щасливими. Прошу Тебе, Марія, за усіх сиротів, за усіх дітей, покинутих батьками, за тих, які по різних причинах живуть далеко від своєї сім'ї. Прошу Тебе, Марія, за батьків, які люблять своїх дітей і які клопотяться про їх. Прошу Тебе за дітей, які люблять своїх батьків і які проявляють до їх свою вдячність. Прошу Тебе, Марія, за батьків, які думають більше про самих себе, чим про своїх дітей, і яких не вміють накерувати і допомагати їм. Прошу Тебе за дітей, які не можуть погодиться з тим, що так само і батьки можуть помилятися і не можуть їм этого пробачити. Прошу Тебе, Марія, за хворих, особливо, коли це діти і молодь, за тих, кого використовують, особливо, коли це діти і молодь, за тих, хто не має у своєму житті моментів радості, спокою і відпочинку, особливо, коли це діти і молодь. Прошу Тебе, Марія, за тих, хто відмовляється від життя, тому що боїться тяжкостей, тому що не вірить у те, що для Бога нема нічого немагчимого. Прошу Тебе, Марія, за тих, хто ображає життя, за тих, хто його принижає, за тих, хто його використовує, за тих, хто його забиває, тому що не вірять у те, що кожне життя – це Божий дар. Прошу Тебе, Марія, за тих, хто не вміє молитися, за тих, хто не відає Тебе і не відає Ісуса. Марія, навчи кожного вірити так, як вірила Ти. Амен. Веру у Отца Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба. На кожній недільній і урочистій святої імші ми молимося словами кредо. Але це не просто слово молитви. Це так само і слово маніфест, слово проповідь, якими я припоминаю собі і іншим, у чим заключається моя католицька віра. Про слово кредо я так само кажу Богу: я люблю Тебе, я дякую Тобі, я прославляю Тебе. Праз якого все сталося. І Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і втіловився от Духа Святого, з Деви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас,
при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день увоскрос подле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде у хвале судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки з Отца и Сына походить, якому разом с Отцом и Сыном лежит поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Святкуючи у спомин Маті Божої, Владарки Азіорау, празднує заступництва узнесем до Божьего трону нашия Наступає момент молитви вірників. Разом з собраними пілігримами, святарами і біскупами ми будемо молитися у своїх особистих інтенціях, а так само у інтенціях повсюдного костьола. Каб так, як Марія, став найчистішою святинею Святого Духа. За святого Отца Францишка, присутного тут апостольского нунция Габара, нашего бискупа Олега, усіх тут присутных бискупов и святаров, каб праз усё свое жыццё выбирали наилепшую частку, шукаючи крыніцы живой воды, якой есть Божие Слово. Молимся за християнов, які вимушені терпіти за віру в Христа. Каб добрий Бог обдарив моці і витривалості у віри, мужностью у кожному утиску і упевненістю у тим, що їх ім'яни записані у книзі життя. Молимся за тых, хто отдалился от Бога, каб отшулі материнскую любовь Марии и праз яе поєднались с Христом, Божьим Сыном. Молимся за невилечних хворих, каб у зустрічі з Божою Маті на крижовому шляху могли черпати сили і радість ділу терпіння Ісуса Христа.
абсупавой ва ўсім свеце, каб сярод узброеных канфліктаў, тэрарызму, нянавісці, забойстваў, мы ўмелі сведчыць аб любові Бога і неслі ў свет зверне міру, згоды і прабачэння. Молимся за нас, собраних біля алтаря Пана, каб ушановуючи святейшую Панну Марию, мы так само были годными принять полноту Божией ласки. Божа, vyslúchaj молитвy Tvojho костёла и праз заступництва Najsvätejšej Panny Marii a tuliaj jako nespínaj opekaj праз Krista Pána náša. Наближається процесія старання. Якія солодкие словы Твои для моего поднябения, солодейший мед для моих устов. Приносим до Твоего алтаря Божий мед, як знак вдячности за Твое Слово. А Тебе, Наисвятейшая Мать, просим, неостомно учи нас послушности, покоры и разважанию Божьего Слова. Ружи, які нагадують нам молитві святожанці, да якой так моцно закликає нас Святейшая Мать, молитве, якая учить любить, пробачать, дяковать и прославлять. Мать Божия, просвети ружанец, научи нас милосердности и тривалости у молитве. Пане, коли это Ты, загадай мне идти Тебе по воде. И он же сказал, иди. Пробываючи в Туаре Божьей Матери Вразской, Володарки озеров, приносим до Твоего алтаря озерную воду. Просим Тебе, Езу, про заступництво Твоей Матери, научи нас не бояться вылывать на глубину относим с Тобою. Из моцной веры Твою перемогу над смертью смело крочить по воде ждённого життя. Вино, кров. Після літургії слова, як ми бачимо, надходить момент еўхарыстычнай часткі святой імшы. Як вядома, для еўхарыстыі патрэбны хлеб і віно. Гэта ўсё падчас ахвяравання дароў прыносіцца на алтар. Хлеб і віно – гэта вынік працы рук чалавека. Сімвалічна, што гэтыя дары прыносяцца з натоўпу вернікаў. Менавіта дзякуючы іх працы і працы іх продкаў было магчымым будаўніцтва Браслаўскага касцёла. Менавіта простыя вернікі у час выпрабаванняў захавалі і абаранілі каталіцкую веру. Менавіта яны сёння прыходзяць да падножа Браслаўскага трону Марыі, каб прасіць яе аб заступніцтва.
цэлебрант арцыбіскуп Габар Пінтер узносіць у малітве хлеб і віно, дзякуючы ад імя вернікаў Богу за дар яго прысутнасці. Разам з малітвай іерарха мы таксама ўзносім свае думкі да Бога. Божа, будь сярод нас, наведай свой народ, наталі нас сабою. Молите се, брати и сестри, каб маю и ваша як вяру принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме прямо з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Божа наш Отче, прими эти одари, якія ми Тобі приносим, отдаючи пошану найсвятейшей Панне Марии, нехай нам завсёды да помогает Твой Сын, який стаюся чоловіком, і отдав своє життя на крижі, складаючи Тобі беззаганную вяру, який живе і владарить на веки вечні. Пан з вами. Евхарыстычная малітва пачынаецца прэфацыяй. Галоўны цэлебрант кажа: «У гору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму». Біскуп заклікае нас узнесці сваё сэрца да Бога і не падаць духам, нават калі жыццёвыя складанасці пераследуюць нас. Эўхарыстыя азначае падзяку, калі мы дзякуем усімагутнаму Богу за вечнае жыццё, якое Ён нам прапануе. І величаем себе словами Яехимна. Великая справа Ты учинил на усей земли и свою милосердность распостер на все поколения. Ты глянул на покору своей слуги и праз яе спасла людям Збавцу Иисуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Праз яко Твою велич прославляют хорі аньолов, якія завсёды радуються перед Твоим обличчям. Просим, каб і наші голоси долучилися до їх, разом з ними ускликаючи. У гэтую хвіліну гучыць спеў «Санктус» святы.
Ён прыпамінае нам пра тое, што Бог ёсць святы. І ён да святасці заклікае таксама і нас. Што значыць быць святым сёння? У кантэксце чалавечых праблемаў і катастрофаў сённяшняга свету можна сказаць, што святасць – гэта дабрыня, любоў і міласэрнасць. Такі наш Бог, і такім павінна быць чалавецтва. Сапраўды Божа, Ты святы, приніцяўся якай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывою нашага Пана Єсуса Христа. Наступае кульмінацыйны момант святой імшы, калі арцыбіскуп у канцылябры з біскупамі і святарамі прамаўляе словы кансакрацыйнай малітвы. Гледзячы на хлеб і віно ў руках іерарха, мы ўсведамляем, што прымаем удзел у самай вялікай таямніцы, калі Бог прыходзіць на алтар. Подобним чинам по вечері узяв келих, знову Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Беріться і пийте з його усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита, целя отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Вспоминаючи смерть мертвых повстане Твоего Сына, ак вяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, закуючи, що учинив нас годними, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас приймаючи тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всему свете. Удосконали его любови разом с папом нашим Франтишком, присутным тут арцебискупом Габаром, усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, Христом и у Христе, Тебе, Божа, Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана
Празусе вяки вечния. Молимся, дайте небесных. Апошнім этапам Еўхарыстыі з'яўляецца абрад камуніі. Кожны, хто жадае прыняць Христовае цела, павінен сур'ёзна да гэтага падрыхтавацца. Таму арцыбіскуп заклікае нас да найцудоўнейшай малітвы хрысціянства – «Отче наш». Гэтая малітва з'яўляецца выразам паставы, з якой вернікі павінны наблізіцца да алтара Еўхарыстыі. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого слоха, дай ласкаво супокой уди нашия, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были за усоди вольни от греху и захования от всякого неспокою, чакали збавления счастливой нацей и прися збавути нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и милость и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкави сход нас Твоей волей, а дарить яко супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, някай за усоди будьте с вами. Передайте ближнему знак супокою. Ми бачимо, як присутні на святої мші святари, біскупи і вірники подаються один одному руки і жадають супокою. Жест протягнутої руки означає примирення, любов і сябровство. Ісус хоче, щоб поміж християнами не було ворожнечі. І Він закликає нас спочатку примиритися зі своїм ближнім, перш чим ісці на контакт з Богом. Хто, як не християне, сёння павінны быць прыкладам сяброўства і любові для ўсяго астатняга свету. Воз баранак Божий, востой, кто вяре на Тебе грехи свету, благословлен покликан я на вечеру яковую. Пане, я не вартан, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровление душа моя. Наступае момант святой камуніі, падчас якой вернікі, святары, біскупы прымаюць да свайго сэрца цела Хрыста, прысутнага пад постаццю хлеба.
Езус неаднойчы казаў пра тое, што яго цела дае жыццё вечнае. Прагу вечнага жыцця маюць усе людзі. Ніхто не хоча знікаць бясследна ў вечнасці. Езус дае нам унікальны шанс жыць вечна. Ніякія тэхналогіі, ніякія сучасныя даследаванні не ў стане гарантаваць чалавеку вечнае існаванне. Гэта можа зрабіць толькі Езус. Больш таго, Ён абяцае ўсім, хто спажывае яго цела і п'е яго кроў, не проста вечнае існаванне, а вечнае шчасце. У каталіцкім касцёле абрад спажывання цела Хрыста называецца камуніяй. Нават недасведчаным чалавеку лёгка здагадацца пра першасны сэнс гэтага слова. Камунія – гэта тое, што яднае ў супольнасць. Гэта тое, што вырывае мяне з маёй адзіноты граху і прыводзіць да еднасці з Богам і чалавекам. Трэба прызнаць, што ў каталіцкім касцёле існуюць вельмі сур'ёзныя патрабаванні для таго, каб хтосьці меў права спажываць цела Хрыста. Найперш кандыдат павінен быць добра падрыхтаваны інтэлектуальна. Ён павінен разумець розніцу паміж звычайным хлебам, звычайнай аплаткай і хлебам эўхарыстычным. Па-другое, прыступіць да стала Хрыстовага можа толькі той, хто не мае на сэрцы цяжкога граху. Гэта азначае, што вернік павінен перамагчы свой страх, свой эгаізм і свой сорам у сакраманце споведзі. Прымаць цела Хрыста можна толькі з чыстым сэрцам. Толькі тады магчымая сапраўдная камунія, паяднанне з Богам і паяднанне з чалавекам. Важны таксама аспект камуніі прымірэння з бліжнім. Сам Езус вучыць нас, калі ты прыносіш дар свой Богу, а маеш нешта супраць бліжняга свайго, то спачатку пайдзі і памірыся з братам сваім, а потым ужо ахвяруй Богу свой дар. Немагчыма перажыць сапраўдную камунію з Богам, калі ты маеш нешта супраць чалавека, калі ў цябе няма нават жадання прымірыцца. Падчас святой камуніі вернікі моляцца аб дар прымірэння і ўзаемнага прабачэння. І гэта зразумела. Езус памёр і ўваскрос не для кагосьці паасобку, а для ўсіх нас. Там, дзе двое ці трое збіраюцца ў імя маё, там я ёсць сярод іх. Езус хоча прабываць паміж намі, бо Ён ёсць словам, якое пасялілася паміж намі. Ікона Маці Божай Браслаўскай мае тытул валадаркі азёраў. І гэта не дзіўна, таму што сам Браслаў ляжыць на возерах. Гэты маляўнічы край дае асалоду многім жыхарам гэтага горада і таксама гасцям, турыстам. На пачатку 16 стагоддзя у Браславе быў заснаваны праваслаўны манастыр, які пазней перанеслі на адзін з 15 астравоў возера Неспіш. У 1596 годзе манастыр далучыўся да уніі з Рымам, а ў 1744 годзе быў уключаны ў спіс манастыроў, у якіх шануюцца цудадзейныя абразы. Такім чынам, ужо ў тыя часы абраз Маці Божай Браслаўскай быў вядомы як цудадзейны і адораны ласкай Божай. Велізарны натоўп вернікаў збіраўся на беразе,
каб пабачыць абраз, які ў пэўныя дні выносілі з царквы. Слава Мадонны з вострава на Неспішы пашыралася, але 21 жніўня 1832 года у манастыры здарыўся моцны пажар. Ёсць меркаванне, што манастыр згарэўся ад маланкі. Усе манастырскія будынкі былі знішчаны агнём, ацалеў толькі абраз. Паводле аднаго з паданняў, моцна абгарэлую ікону знайшлі на наступны дзень ужо на іншай выспе. Так супала, што за 6 гадоў да пажару пачалі будаваць новы касцёл у Браславе. Таму пасля таго, як святыня засталася без храма, было вырашана перанесці абраз ва ўжо амаль дабудаваны касцёл. Будаўнічыя працы працягваліся да 40-х гадоў 19 стагоддзя. Але калі верыць паданням, зрабіць гэта ўдалося не з першага раза. Ужо перанесены абраз нейкім цудоўным чынам вяртаўся на востраў, і так адбывалася неаднойчы, дзе яму да гэтага прыносілі пашану некалькі стагоддзяў запар. Як бачым, народныя легенды надзяляюць ікону цудадзейнаю моцаю. На жаль, ніякіх дакументальных сведчанняў аб тым, што Маці Божая Браслаўская спрычынілася да нейкага значнага цудадзейства, да нашых часоў не дайшло. Але тое, што абраз вельмі шанавалі ў краі, факт бясспрэчны. Доказам таму з'яўляецца існаванне копій іконы, якія былі распаўсюджаны ў рэгіёне і карысталіся вялікім аўтарытэтам. Святыню ведалі не толькі на Браслаўшчыне. А для браслаўчан і мясцовых святароў ці не галоўным цудам, якое ўчыніла браслаўская Мадонна ў папярэднім стагоддзі, было тое, што ў савецкі час браслаўскі касцёл амаль не зачыняўся. І нават у 50-е гады, калі было забаронена праводзіць у ім набажэнствы, рэлігійнае жыццё ў Браславе не перарывалася. А праз 2 гады ўлады былі вымушаныя вярнуць касцёл парафіянам. Прычым да гэтага надзвычайнага для часоў ваяўнічага атэізму кроку падштурхнулі мясцовых валадароў даволі таямнічыя абставіны. Мясцовыя старажылы распавядаюць, што міліцыянеры, якія ахоўвалі касцёл, аднойчы ўчынілі страляніну па храме. Здарылася гэта ўначы. Як потым тлумачылі горастралкі, яны штоноч бачылі ля сцен касцёла нейкія зданні. Былі гэта прывіды, духі ці анёлы немаведама, але нервы ахоўнікаў рэшце-рэшт не вытрымалі. Каб канчаткова сябе не скампраметаваць, улады пайшлі на саступкі і дазволілі маліцца ў храме. Варта дадаць, што ва ўсіх касцёлах Віцебскай дыяцэзіі ёсць копіі іконы Браслаўскай Багародзіцы. Яны былі раздадзены па парафіях Віцебшчыны ў гонар каранацыі абраза ў 2009 годзе. Калі ўкленчваеш перад абразом Маці Божай Браслаўскай, адчуваеш, што ў твоё сэрца ўліваецца супакой, які гоіць любыя раны. І менавіта гэтым супакоем прасякнутыя браслаўскія пагоркі, сасновыя бары ды казачныя азёры. Валадарка гэткай чароўнай прыгажосці сапраўды вартая каралеўскай годнасці.
асоба Марыі паказвае нам, якім чынам Бог хоча супрацоўнічаць з чалавекам, наколькі блізка хоча ўвайсці ў ягонае асабістае жыццё. Быць пакліканым да супрацоўніцтва з адвечным Богам – гэта наданне асаблівай годнасці, узвышэнне чалавека. Чалавеча, хто ты такі, што Бог так наблізіўся да цябе, што з захапленнем можна сказаць словамі Марыі: «Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя ягонае святое». Таму яна мае на сабе каралеўскую карону. У магніфікат прамаўляе не ўсеўладны чалавек, а Божая веліч, моц якой праяўляецца ў людской слабасці. Вось дзяўчына з забытага ўсімі кутка свету, якая дала згоду на тое, каб Бог увайшоў у яе жыццё. У вачах Бога і вернікаў набыла яна асаблівую годнасць і была ўзвялічана вышэй за ўсіх людзей. Яна становіцца каралеваю, сёння скажам «first lady», першай леді. Бог выбірае і ўзбагачае зусім нязначнага ў вачах свету чалавека, але ў вачах Бога Марыя можа лічыць сябе адзіным, найкаштоўнейшым і непаўторным стварэннем. У пэўным сэнсе гэта датычыцца кожнага з нас. Кожнаму чалавеку Бог прызначыў для выканання асаблівую місію, бо інакш не было б у нас гэта непаўторнай рэчаіснасці. Паўсюль, дзе чалавек, як Марыя, выконвае Божую волю і наскіраванае да яго паклікання рашуча адказвае «так», там над ім раскрываюцца нябёсы, і ён набывае асаблівую годнасць. Пад раскрытымі нябёсамі тое, што з'яўляецца маленькім і незаўважным, становіцца вялікім. Вялікае учыніў мне усемагутны. Пад гэтымі нябёсамі зямное становіцца святым. Ці не ведаеце, што целы вашае – гэта святыня Духа Святога, які ў вас, якога вы маеце ад Бога, і што вы не належыце сабе самім. Пад Божымі нябёсамі нялюбае становіцца узлюбленым. Ты, сын мой умілаваны, цябе упадабаў я. Менавіта таму хрысціянін мае каралеўскую годнасць. Марыя, каралева, з'яўляецца ў той жа час пакорнаю слугою і пры гэтым не пакутуе ад комплексу непаўнавартасці. Яна добра ведае, хто яна і кім з'яўляецца, дзякуючы Богу. Мы, браты і сёстры Марыі, павінны думаць пра сябе з пакорай. Менавіта Бог узглянуў на мяне і ўчыніў мяне чалавекам. Мы не павінны хаваць нашага паклікання ў свеце і не павінны мець комплексу непаўнавартасці з-за таго, што з'яўляемся веруючымі. Давайце ўглядацца ў Марыю і з адвагай казаць сучаснаму свету: Бог учыніў для нас вялікія рэчы. Нашай Маці Каралеве, ми прийняли найсвятейший сакрамент. Покорно Тебе просим, учини, кабы мы могли стать суцельниками вечной гостини у небе, праз Христа Пана нашего. Цяпер будзе адчытаны акт прысвечання Маці Божай księdzom biskupom Olegom Budkiewiczom, пасля чаго ksiądz arcybiskup удзеліць нам пастырскае благословленне. Присвячение Витебской диецезии Мати Божией Брасловской в Володарце и Озеров. О Мария, Мати Божия Брасловская, мы, Твои дети, хочем отдать Тебе во властность наше сердце, нашу працу и отпочинок, молитвы и надеи, каб Ты, наша Мати, могла распораджаться ими як своей соправдной властностью. Под Твоей опекой и кіраўніцтвом мы хочем выконывать все, что в наших силах, каб на нашей земле было моцным владарство Христа. Мы жадаем, каб Христос поселился в наших сердцах,
наших сем'ях, парафіях ва ўсёй краіне. Просім Цябе, о Маці Божая Браслаўская, ахоўвай нас ад няшчасцяў, ад подступаў і ўплыву усялякага зла. Дапамажы, каб сужанствы нашыя былі святыя і трывалыя, каб не было паміж намі ненавісці, а толькі братняя любоў, каб моладзь наша гарнулася да Бога, а дзеці мелі добрых бацькоў і былі нявіннымі. О Марія, наша валадарка, дай ласку святасці для нашых маці, а для нашых бацькаў ласку цвярозасці і трывання ў веры. Дай нам святых пастыраў, атуляй апекай тых, хто шукае свайго паклікання, дай ім адвагу ісці за Божым заклікам. Захавай святога айца Францішка, біскупаў, святароў і ўсё духавенства ў святасці і адзінстве. Дапамажы, каб усе мы сталі уласнасцю Тваёй і Твайго Сына, нашага Пана Езуса Христа, якому належыць хвала і валадарэнне праз усе векі вечныя. Тебе Бога прославляем, Небо вечно, небо и земля спевает, Ой, человека вечный, Тебе Божа все анёлы, звили моцы и небёсы, херувимы, серафимы, и хвалы одвечных возносят. Святый, святый над святыми, Бог могутный и ласкавый, над землей и небом Сыне, необсяжность Твоей славы, и апостолы, и мужни. У дадзеную хвіліну гучыць гімн Цябе Бога праслаўляем. Так як Марыя засяроджаная была на малітве, так і мы хочам сёння быць на гэтай святой імшы з'яднаныя ў малітве. Хочам скіраваць свае просьбы малітвы да Пана Бога. Марыя захоўвала ўсё, што пачула ад Пана і што бачылі яе вочы. Яна з'яўляецца сведкам жыцця і дзейнасці Хрыста. Менавіта таму яна ўвасабляе першую супольнасць Касцёла. Яна не была універсітэцкім прафесарам, яна проста кленчыла ў малітве. Падчас малітвы Бог адкрыў яе вочы на сучаснасць. Што датычыцца нас, нам не трэба шукаць нашай веры, бо мы бачым яе праз Марыю, якая захоўвала праўду веры ў сваім сэрцы. Таму людзі, якія знаходзяцца ў пастаянным кантакце з Марыяй, не памыляюцца ў сваёй веры і не губляюць яе. Марыя і сёння, таксама як у Кане Галілейскай, дае нам добрую параду. Тое, што ён скажа вам, зрабіце. Яе сваячка Альжбета кажа ёй: «Шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». Зруйновал ты храми смерти,
Prima della benedizione papale vorrei dire ancora qualche parola. Перш чым удзяліць вам благословление папы, жадаю звярнуцца до вас пару слов сказать до вас. Sono veramente impressionato da questa bellissima festa, di questa bellissima celebrazione. Я сапраўды вельмі ўражаны гэтым прыгожым святам, гэтай прыгожай літургіяй. Vorrei ringraziarvi a tutti voi per questa bellissima esperienza per me, quando potevo vedere questa profonda fedeltà e fede che voi avete. Жадаю падзякаваць кожнаму вас за гэты прыгожы вопыт для майго жыцця, калі змог убачыць эту глыбокую веру, глыбіню ваших адносін з Богом. A nome del Santo Padre vorrei ringraziarvi per questa bellissima tradizione che avete fondato dopo il terribile periodo della ideologia ateistica. Ад імя Святого Айца жадаю падзякаваць вам за гэтую прыгожую традыцыю, якую вы распачалі пасля трагічнага перыяду атеістычнай ідэалогіі. Questa veramente già una tradizione che dura da 20-25 anni. Гэта ўжо сапраўды традыцыя, бо яна працягваецца ўжо на працягу 25 год. Ma sapete che ogni tradizione che durerà e dura per secoli comincia con 1, 2, 3 occasioni. Думаю, што вам добра вядома, што кожная традыцыя, якая цягнецца ўжо шматлікімі вякамі, распачынаецца ад адной, двух, трох аказій. Per questo, in questo meraviglioso posto che è un santuario diocesano, abbiamo una tradizione che spero che durerà per secoli. Таму у гэтым прыгожым месцы, якім з'яўляецца дыяцэзіяльны санктуарый, спадзяюся, што будзе традыцыя, якая будзе працягвацца вякамі. E vorrei ringraziarvi anche per la vostra fedeltà con quale voi venite qui ogni anno con la vostra famiglia insieme per ringraziare alla Santissima Vergine per tutto che avete avuto durante l'anno scorso. Жадаю падзякаваць вам за вашу вернасць, з якой прыбываеце ў гэтае месца з вашымі сем'ямі, каб чарговы раз падзякаваць Найсвяцейшай Панні Марыі за ўсе тыя ласкі, якія атрымалі на працягу года. Come ho detto già nella omilia, per Dio niente è impossibile. Voi sapete questo, per questo portate qui anche i vostri problemi. Як ужо казаў вам падчас гаміліі, для Бога няма нічога немагчымага. І вы гэта добра ведаеце, таму прыносіце сюды таксама і вашыя цяжкасці. Vi auguro che questa fede e questa fedeltà rimangano sempre nel vostro cuore e venite ogni anno per ringraziare a Dio e alla Santissima Vergine. Зычу вам, каб гэтая ваша вера і эта вернасць, з якой прыбываеце сюды, заставаліся заўсёды ў вашых сэрцах, каб маглі прыходзіць сюды і надалей. Spero che nei prossimi anni qualche altra occasione posso ancora venire con voi pregare a questa occasione. Спадзяюся, што у будучым таксама будуць у мяне магчымасці прыбыць сюды, на вашу зямлю, каб маліцца разам з вамі. Дзякую вам і з Богом. Пан з вами. Няка ім'я Пана буде благословлення. Допомога наша у імені Пана. Нехай благословить вас Бог Всемогутний,
Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. І яшчэ хвіліначку вашай увагі. 100 год аб'яўленню Маці Божай у Фатіме, які разам з усім касцёлам адзначаем у гэтым годзе. Гэта не толькі момант, калі маем прыгадаць сабе аб тым закліку Божай Маці, аб малітве, аб навяртанні, перамене нашага жыцця. Гэта і нагода, каб падзякаваць за тыя шматлікія Божыя ласкі, якія атрымліваем праз яе заступніцтва. Ласкі, якія атрымліваем праз той вялікі дар святарства, які пакінуў нам Езус Христус, у якім маем з вами удзел. І таму сёння, у гэты ўрачысты дзень, хацелася б адзначыць тых святароў нашай дыяцэзіі, якія ў мінулым у гэтым годзе адзначалі свой юбілей 20, 25, 30, 35 і 40 год святарства. І таму зараз гэтым святарам прагну уручыць памятны знак з пажаданнямі біскупа і благословленнем з нагоды іх юбілею. І таму хацеў бы папрасіць яго эксцэленцыю арцыбіскупа Габара Пінтера, каб уручыў гэтыя знакі тым святарам, юбілярам, якія праз гэты час былі вернымі слугамі Бога і адданымі ў служэнні святому каталіцкаму касцёлу. З нагоды 20 год святарства пажаданні і Божае благословенне складаецца ксяндзу Яцеку Хутману. Калі ласка, запрашаем. Ксёндз Яцек Хутман працуе ў Віцебскай дыяцэзіі, у парафіі, у Камаях. І вядома тым, што вельмі клапоціцца пра стан касцёла і вядзе добрую душпастырскую дзейнасць сярод моладзі і дарослых. З нагоды юбілею 25 год святарства найлепшыя пажаданні і дар Божае благословення для ксяндза Андрэя Бочара. «30 год святарства віншуем з гэтай датай і жадаем Божае благословення айцу Тадеушу Кавальскаму. Отец Тадеуш Кавальскі належыць да ордэна айцоў капуцынаў і цяпер абслугоўвае парафію Хрыстава Дара Сусвету ў Бягомлі. 30 год святарства, данага служэння касцёлу, за якія дзякуем ксяндзу Эдварду Ахрамовічу, каноніку катэдральнай капітулы. Ксяндз Эдвард Ахрамовіч працуе зусім недалёка ад Браслава у парафіі Опса. І дзякую Богу за гэты цудоўны дар юбіляю святарства. Мае за сваімі плячыма ксёндз пралат Кшыштаф Мянкіна, канонік катэдральнай капітулы, дзекан Мёрскага дэканату. Ксёндз Кшыштаф Мянкіна працуе ў парафіі ў Мёрах і чуваць радасныя воклічы, таму што ён прывёў пешую пілігрымку з Мёраў сюды ў Браслаў разам з моладдзю і дзецьмі, прайшоў десяткі кіламетраў да Маці Божай. Генеральнага вікарыя Віцебскай дыяцэзіі ксяндза пралата Францішка Кіселя, каноніка катэдральнай капітулы. Ксяндз Францішак Кісель з'яўляецца старажылам нашай Віцебскай дыяцэзіі, святар з мнагагадовым вопытам, будаўнічы касцёла ў Полацку. Святарскага служэння мае ксёндз Кшыштаф Сілкоўскі. Віншуем яго з гэтай датай. Ксёндз Кшыштаф Сілкоўскі належыць да ордэна айцоў сарцанаў, вядомы тым, што доўгі час працаваў на місіях у Афрыцы. 40 год святарства. Такая дата прыслугоўвае айцу Станіславу Памыкала, айцу езуіту, які паслугоўвае ў нашай дыяцэзіі. Віншуем яго з гэтай круглай датай.
Отец Станіслав Помикала успеў папрацаваць у віцебскай дыяцэзіі ў Глыбокім, а таксама цяпер працуе ў парафіі святога Антонія Падуанскага ў Віцебску. Гэтых святароў і ўсіх тых, хто верна служыць касцёлу, віншуем з гэтым вялікім дарам, які яны пагадзіліся прыняць і у якім верна служаць Божаму люду. І вас, дарагія браты і сёстры, прасіў бы аб малітве ў інтэнцыі гэтых святароў і ў інтэнцыі пакліканняў, каб на гэтай зямлі і вось тут, у падножжы Божай Маці Валадаркі азёраў нараджаліся штораз то новыя пакліканні да манаскага і святарскага жыцця, каб на нашай зямлі заўсёды былі людзі, якія абвяшчаюць Божае Слова і праз рукі якіх Бог удзяляе свае ласкі тым, каго абірае і прызначае да Божага валадарства. Шчыры дзякуй. Цяпер слова і прывітання скіруе да нас старшыня аддзела па справах рэлігіі і нацыянальнасцяў абласнога выканаўчага камітэта Даніленка Міхаіл Романович. Ваша Экселленция, апостольский нунций в Беларуси, архиепископ Габар, епископ Олег, епископ Александр, епископ Юзеф, епископ Юрий, архимандрит Сергей. Уважаемый Владимир Александрович, Юлия Антоновна, уважаемый господин посол и сотрудники посольства Республики Польша, Республики Беларусь, уважаемая госпожа вице-консул Латвийской Республики, дорогие соотечественники и друзья, сердечно приветствую вас на торжествах, посвященных празднованию Дню Матери Божьей Браславской, королевы Азор. В Беларуси много святых мест, которые ежегодно собирают тысячи верующих. На эти торжества приезжают люди из городов и деревень, из стран Европы и всего мира. Одним из таких мест является Браслав. И есть такая святыня у Браслава, как католическая икона Богородицы Королевы Азор. В главном алтаре Браславского костела находится чудотворная икона Матери Божией Браславской. Перед этим образом издавна возносились молитвы о тех, кто по человеческим меркам считался потерянным и безнадежным, при том как в физическом, так и в духовном смысле, о больных неисцелимыми болезнями, и о тех, кто неправедным образом жизни отступил от Бога. В знак признания ее чудотворности 22 августа 2009 года на икону были возложены папские короны. Икона Божьей Матери Браславская Королевских Озер стала одной из 7 коронованных икон Белоруссии. Это событие имеет высокий духовный смысл. Ежегодно эту дату собирают тысячи паломников и туристов, глубоко верующих и только идущих к вере людей, которые спешат посетить Браславщину, прикоснуться к святому образу Богоматери. Сейчас мы все яснее осознаем, что перед нами стоит нелегкая задача возрождения духовной жизни народа. Наше общество сегодня постепенно возвращается к христианским и нравственным нормам, о чем говорил господин Нунций. Одна общая цель у государства и церкви – помочь стать людям чище, добрее, любить свой народ, свое отечество и быть преданным ему. Взвешенное, уважительное отношение к верующим, политика способствует дальнейшему росту доверия религиозных организаций к государству. Сегодня католики вместе с органами власти активно участвуют в разноплановой социальной и благотворительной работе и глубоко оцениваются государством. Подтверждением этого является присуждение премии президента за духовное возрождение за 2015 год настоятелю прихода Святой Троицы в деревне Росица Верхнеудинского района Витебской епархии Честному Куречко. Ранее этой премии был удостоен настоятель костела Святой Анны в деревне Мосор Глубокского района Юзеф Булька
витебский бископ на пенсии Владислав Блин, ряд православных священников. Католическая церковь активно участвует в духовной жизни белорусского общества, организует и проводит множество различных мероприятий, как международные конференции, фестивали, выставки, пилигримки. Римско-католическая церковь Беларуси имеет большой опыт социального служения, занимает активную позицию по важнейшим вопросам духовного развития белорусского общества. Представители Римско-католической церкви принимают участие в общественно значимых мероприятиях, проводимых государственными органами. Мы высоко ценим усилия церкви, направленные на духовно-нравственное воспитание молодежи, укрепление семьи, пробуждение у людей совести, сострадания, веротерпимости и других гуманитарных ценностей. И как не вспомнить слова Папы Римского Франциска: давайте работать вместе и идти вместе по пути братства и любви. Давайте помолимся друг за друга, за весь мир, в котором есть великое братство. Мы гордимся, что в нашем государстве царит межконфессиональный мир и согласие, и благодарны за понимание и содействие представителей всех конфессий, в том числе Римско-католической церкви Беларуси. Это было отмечено и состоявшейся в прошлом году встрече президента Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко с Папой Римским Франциском, прошедшей в очень дружественной и теплой атмосфере, где Александр Григорьевич пригласил понтифика приехать в Беларусь. И мы ожидаем этого визита. Дорогие соотечественники, друзья, разрешите от имени областного исполнительного комитета, областного совета депутатов поздравить всех вас с праздником Дня Матери Божьей Браславской, Королевы Озер. Пусть сегодняшнее торжество наполняет нас чистыми помыслами, воодушевляет на праведные поступки. Желаю вам здоровья, душевных и физических сил, счастья, успехов и многих лет жизни на благо родной Беларуси. Теперь слово привітання скерує до нас старшиня Бориславського райвиконкама Дранівський Владимир Александрович. Уважаемые браславчане, гости города, верующие, разрешите поздравить всех собравшихся на сегодняшнем ежегодном празднике в честь коронации иконы Матери Божьей Браславской. С каждым годом все большее количество людей стремится посетить Браслав не только как центр туризма, но и для того, чтобы прикоснуться к богатому духовному наследию этого региона. Отличительной чертой Браславской земли является ее многонациональность. Здесь удивительным образом в мире и согласии живут представители разных культур и разных конфессий, которые любят свою землю, поддерживают порядок на могилах предков, чтят давние традиции. Вера – тот надежный фундамент, который дает опору в любых жизненных ситуациях. Поэтому сегодня перед церковью и государством стоят общие задачи – развивать духовную культуру, укреплять нравственные основы общества, сохранять лучшие христианские традиции. Особая роль отводится работе с молодежью, чьи нравственные ориентиры формируются благодаря участию в общих значимых делах на благо семьи, родного города, всей страны. Всем участникам сегодняшнего торжества хочется пожелать здоровья и благополучия. Пусть духовный свет сопровождает вас и ваши семьи во всех добрых делах. С праздником! Теперь слово привітання скерує до нас посол Республики Польша, спадар Конрad Паулик. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny księże arcybiskupie, ekscelencjo nuncjuszu, czcigodni księża biskupi, drodzy duchowni, siostry zakonne, przedstawiciele władz obwodowych, miejskich, rejonowych, drodzy wierni, спасибо большое за возможность участия в сегодняшней святой мши. Культ Матери Божией – это очередной элемент, который объединяет Польшу и Беларусь,
поляков и белорусов, и, кстати, не только католиков. В июле и в августе мы особенно отдаем честь Святой Марии. В Польше мы это делаем в Częstochowie, а в Беларуси мы приходим в Буцлав, Браслав и другие санктуарии. Я очень благодарен за возможность совместной молитвы сегодня со всеми верующими из Браслава и Браславщины, из других мест в Беларуси, а также тех, которые пришли сюда из других стран, в том числе из Польши. Благодарю всех святоров, всех священников, прежде всего Витебскую диецезию. Благодарю особенно ксенза бископа Олега Буткевича за приглашение, за хорошую организацию этого торжества, святого торжества. Каждый год приходит больше и больше верующих. Это огромное достижение. Благодарю тоже местные власти, областные и районные, за открытость на сотрудничество с Польшей. Браслав для Польши важен. Я сюда приезжал уже несколько раз, и надеюсь, я тут не последний раз. Спасибо еще раз за приглашение. Szczęść Boże! Дорогі брати і сестри, на жаль, уже скончується наша черговая молитовна зустріча коло образа Матері Божої Володарки Озеров. Але у своїх серцях, наповнених радістю, ми понесемо подим урочистості Богородиці. Як кусташ цього санктуарія, від ім'я отців Сальваторянов, які працюють в цьому санктуарі, хочу щиро подякувати. На самому початку апостольському нунції, його екселенції арцибіскупу Гару Пінтеру, за те, що прибув у наш санктуарій. Хочу подякувати усім біскупам, святарам, консекрованим особам, представникам дипломатичного корпусу Польщі і Латвії, обласного і районного виконавчих комітетів, службам, які допомагали у організації і охові правопорядку, літургічній службі, молоді, пілігримам. Хочу подякувати і усім парафіянам, які так вельми много сил вложили в то, щоб приготувати цю урочистость. Słowy podzięki chcę skierować do usiej młodzi, jaka u naszym sanktuarii przeżywała diecezjalne dni młodzi. Chcę szczerze podziękować udzielnikom i wykładczykom drugiego tygodnia kościelnego śpiewu, jakie sionia na tej świętej mszy swoim śpiewem uprzychodzili tę uroczystość. Szczerze dziękuję za waszą pracę, za waszą ofiarność, za waszą dopomogę. I jeszcze chcę, drogie braty i siostry, podzielić się radosnej wieścią i zaprosić wszystkich was znowu u Brasław na 15 kastryčnika tego roku na świętą mszę o 11 godzin w naszym sanktuarii, gdzie odbędzie się uroczyste oświadczenie nowego organa u naszym sanktuarii. Serdecznie was wszystkich zapraszam. Мы распочали эту урочистость словами гимну «Магнификат Божией Мати». «Величая душа моя Пана, и узрадовался дух мою Богу Збавце моим». И хочется этими словами завершить наше сёлеташнее святкаванне, дякуючи Богу за те шматлікія ласки, які ми від Його отримали сьогодні, тут, у гэтым часе. Але і те ласки, якія мы выпрасілі і спадзяемся, што станем іх спадкаемцамі. І таму праз Марыю і разам з Марыяй дзякую Богу за гэты цудоўны, па-сапраўднаму святочны дзень. За кожнага з вас тут сёння прысутных. Дзякую усім высокім гасцям, на чале з яго экселенцыяй арцыбіскупам Габарам Пінтерам,
моим братам у біскупстве, святарам, братам і сёстрам законным, прадстаўнікам свецкай улады, дыпламатычнага корпусу, усім, хто рыхтаваў гэтае свята хору пад кіраўніцтвам Інны Эдуардовны Сапун, моладзі, дзецям. Сёння эта ўрачыстасць Маці Божай Браслаўскай упершыню, калі звярнулі ўвагу, трансліравалася па віцебскаму тэлебачанню. І таму хацелася б асабліва падзякаваць дырэктару тэлерадыёкампаніі Вітэбска Лене Валер'янаўне Панцюховай і ўсяму творчаму і тэхнічнаму калектыву, які здзейсняў гэтую трансляцыю. Усім пілігрымам і ўсім вам, дарагія браты і сёстры, якіх сёння сабрала вакол алтара свайго Сына Божая Маці. І, канешне, не магу адпусціць вас, не запрасіўшы на гэтую ж урачыстасць на наступны год, якая адбудзецца, увага, 18 жніўня 2018 года. Усіх вас вельмі сардэчна запрашаю. І яшчэ адна інфармацыя ўжо для святароў Віцебскай дыяцэзіі. Рэкалекцыі, штогадовыя рэкалекцыі для святароў адбудуцца ў гэтым годзе з 25 па 27 верасня тут, у санктуарыі Маці Божай Браслаўскай. І прыгадваю пра абавязак удзелу ў гэтых рэкалекцыях. Усім шчыры вялікі дзякуй, смачна есці і усяго самага вам найлепшага. Да новых сустрэчаў. Дорогие браты и сестры, заканчивается наша трансляция с парафіі нараджэння Маці Божай у Браславе. Вялікі дзякуй усім, хто працаваў над тым, каб гэтую святочную літургію пабачылі гледачы і Віцебшчыны. Вялікі дзякуй супрацоўнікам тэлеканала Віцебск, літургічнай службе і парафіі нараджэння Маці Божай у Браславе. Я, ксёндз Віктор Місевіч, развітваючыся з вамі, жадаю вам Божага благаслаўлення. Няхай Марыя, валадарка азёраў, апякуецца вамі і заступаецца за вас. Са святам, дарагія браты і сёстры!